Академия образования приветствует вас на серии онлайн-встреч с лауреатами и победителями конкурса профессионального мастерства педагогических работников «Учитель года Республики Беларусь прошлых лет». С вами Гращенко Маргарита Владимировна и наша сегодняшняя гостья. Учитель белорусского языка и литературы Государственного учреждения образования Сенецкая средняя школа номер 2, финалист республиканского конкурса профессионального мастерства «Учитель года Республики Беларусь» 2020 года, автор статей по методике преподавания белорусского языка и литературы, автор пособий для учителей учреждений общего среднего образования «Белорусская мова. Уроки 5 класса. Первое полгодие 2021-2025 года», «Белорусская мова. Уроки 5 класс. Другое полгодие 2021-2026 года», «Белорусская мова. Планы конспекты уроков 7 класс. Первого полгодия 2019 года, «Белорусская мова. Планы конспекты уроков 7 класс. Другого полгодия 2019 года», участник опытной проверки учебных пособий для 5 и 6 классов учреждений общего среднего образования с белорусским и русским языками обучения «Белорусская мова», член общественного объединения «Белорусское педагогическое общество», член областного клуба педагогических работников «Флагман» и также член клуба «Хрустальный журавль» Инна Николаевна Медведская. Здравствуйте. Добрый день. Инна Николаевна, что стало причиной вашего захопления филологией, белорусской мовой и особливо профессией наставника? Причина, я думаю, у тым, што моя бабуля была настаўнікам матэматыкі, і я вельмі часта назірала, як яна правярае вечарам шыткі. Конечно ж, она не дазваляла гэтага рабіць, але я брала чырвоны аловак і рабіла выгляд, што я правяраю. Таму, калі прыйшоў час выбіраць прафесію, не было складана, я дакладна ведала, што я пайду настаўнікам. Адзінае, што я пайшла у городскае педагагічнае вучылішча і атрымала спецыяльнасць настаўнік пачатковых класаў і настаўнік беларускай мовы і літаратуры. Гэта быў першы наш выпуск, які выйшаў з сумеснай спецыяльнасцю беларуская мова і літаратура, і наш выпуск выйшаў з 11 чырвонымі дыпломамі. Я ў тым ліку. Гэта вельмі добра. Вы працавалі у сельскай школе, правильно? 25 год. 25 год. І у тым ліку вы былі дырэктарам, калі я не памыляюся. Потым уже змяніла установу адукацыі Вішнёўскага вучэбнага педагагічнага комплексу. Але зноў вярнуліся да выкладання. Што стала галоўнай прычынай вяртання? Я думаю, усё ж таки гэта быў удзел у конкурсе, бо на пасадзе дырэктара я прыняла удзел у конкурсе, зразумела, што мне цікава з дзецьмі, мне цікава вось вялікай колькасцю менавіта дзяцей, якіх не было ў сельскай школе. І пасля конкурсу я ўжо так паставіла мэту, што я ўсё ж таки хачу выкладаць, хачу несці дзецям мову, вучыць іх нашай беларускай культуры, бо гэта мы павінны захаваць. А як змянілася ваше ўспрыманне прафесіі настаўніка пасля працы дырэктарам? Я думаю, больш змянілася пасля таго, як я прыняла ўдзел у конкурсе, бо дырэктар гэта нейкі іншы накірунак. Больш такое адміністрацыйнае. Тут трэба быць гаспадыняй у сваёй установе адукацыі, глядзець кожнага. А вось выкладчыцкая або метадычная дзейнасць мне заўсёды падабалася, таму вось я лічу, што з аднаго боку, гэта быў той крок, твая прыступка, якая навучыла размаўляць з людзьмі, навучыла паважаць усіх, хаця я заўсёды усіх паважаю. Але ўсё ж такі удзел вось у конкурсе або дакладней правядзення адкрытых урокаў вялікай аўдыторыі, вось гэта мяне падняла на значна вышэйшую прыступку. А мабыць, было нешта з досведу працы дырэктарам, то спатрэбілася вам, калі вы зноў вярнуліся ў выкладанне? Конечно. Узаемаадносіны паміж людзьмі, паміж калегамі, і нават паміж дзецьмі, калі бывалі такія сітуацыі, калі не могуць вырашыць гэтыя праблемы, ці настаўнікі з вучнямі нейкія канфлікты, ці паміж дарослымі таксама. Таму нейкія псіхалагічныя моманты, нейкія хвілінкі таго, каб прымірыць, скажем так, нашы бакі, ці дарослых, ці дзяцей, вось гэта даволі вялікі ўклад унесла вось гэта пасада дырэктара. А што стала галоўным стымулам для вас, каб прыняць удзел у конкурсе «Настаўнік года»? І
Ці было гэта асабіста вашым рашэннем? Так, гэта было маё асабістае рашэнне, і гэта было не першае рашэнне. Першы раз я прымала ўдзел у 2011 годзе. Але зараз я разумею, на той момант гэта было яшчэ, ну, як магу сказаць, такі зялёненькі настаўнік, які не трэба было мне на той момант ісці вышэй. Я заняла другое месца на раённым этапе, бо іншая мэта была дзяўчына, якая, дарэчы, я на той момант яшчэ выкладала працоўнае навучанне, яна выйшла на рэспубліканскі этап. І таму у два руслы, зразумела, за двумя зайцамі пагонішся, ніводнага не спаймаеш. Мы удзельнічалі ў рэспубліканскім заключным этапе па працоўнаму навучанню. Гэта была Закрэўская Вольга, добрая вучаніца, якой вучылася я і сама. Вось. І вось у 2011 годзе я увесь гэты шлях, увесь конкурс назірала. Вельмі прыемна было бачыць, як стала пераможцы Інеса Владзіміровна Зубрыліна. І я доўгі час казала, вось, гэта ж трэба такія майстры, такія спецыялісты. Ну і вось прайшоў час, здаўшы на настаўніка-метадыста на кваліфікацыйную катэгорыю, я ўсё ж такі вырашыла. Дакладней, маё рашэнне супала з прапановай кіраўніцтва. Калі кіраўнік аддзела адукацыі падышла да мяне і запыталася: «У цябе ёсць гадзіны па беларускай мове?» Кажу: «Ёсць, вяду. А ты не хочаш прыняць удзел у конкурсе?» І я зразумела, што я гэтага хочу. І вось нейкім чынам такім я падала заяўку на удзел у конкурсе, які адбыўся ў 2020 годзе. Вы прайшлі шлях ад перамогі на раённым этапе да ўдзелу ў рэспубліканскім фінале, і як вы рыхтаваліся да кожнага з этапаў? Ну, скажем, да кожнага этапу, па-першае, на той момант не было крытэрыяў, як зараз мы бачым крытэрыі ацэньвання, і гэта значна лепш. На той момант проста трэба было разлічыць кожны этап. Нават той самы урок, калі ідзеш кожны дзень і не адзін урок у клас, таксама трэба было палічыць на гэты этап столькі-то хвілін, на гэты этап столькі-то хвілін, што ўсё трэба укласці ў межы пэўнай колькасці часу, пэўнага урока. Ці той майстар-класы, калі не ведалі, што гэта дакладна такое, мы не бачылі узоры, і матэрыялы па выкладанні майстар-класу або правядзенні майстар-класу, у прынцыпе, іх было не шмат. І кожны казаў: вам трэба знайсці ізюмінку. Вось. Рызыначку. Да, я свою знайшла. І ў дадзеным выпадку я доўгі час ёю карысталася. І як бачу зараз у семінарах або майстар-класах, які праводзіла у Мінскай вобласці, гэта настаўнікам падабаецца. Вы вывучалі вопыт пераможцаў мінулых гадоў, ці стараліся ісці сваім шляхам? І ці так, калі так, то што вы вылучылі для сябе з гэтага вопыту? І што выкарыстоўваеце на сённяшні дзень? Ну, конечно, з вопытам трэба было знаёміцца, бо не хацелася быць нейкай белай варонай. Але ўсё ж такі хацелася паказаць сваё. І вось у дадзеным выпадку фарміраванне лінгвакультуралагічнай кампетэнцыі на аснове падарожжаў, на аснове знаёмства з легендамі, паданнямі, вось гэта і стала такім займальным, запамінальным нейкім этапам у маёй і у вопыце рабоце, і уроку ў маёй дзейнасці, і ў майстар-класе, як казалі, чырвонай стужкай павінна прайсці праз усё. Вось яно прайшло, яно добра клалася. Нават тыя фізкульт-хвілінкі, якія праводзіла на уроку, яны таксама былі звязаны з нейкімі нашымі традыцыямі беларускімі, іх даволі шмат нашай культуры. Раскажыце пра самы запамінальны этап конкурсу або конкурснае выпрабаванне, і чаму гэта вам запомнілася? Самае запамінальнае, напэўна, гэта самапрадстаўленне. Чаму? Таму што я вельмі баялася выходзіць з мікрафонам на сцэну. Здаецца, усё ведаю, тэкст ведаю, але як толькі мне даюць мікрафон, тэкст некуды вылетаў з галавы. І калі я выйшла на сцэну, і калі я бачыла, што экран вельмі далёка, а мне трэба бачыць, што на экране, я проста пайшла да того манітора. Я чула рэпліку за мной метадыстаў, як казалі: «Куды пайшла?» Але я дакладна ведала, што маё маўленне павінна супасць з тым, што адбываецца на экране. Калі дайшла да манітора, глянула, што супадае гэта ўсё,
глянула на зал, адчуванне вось той пяшчоты, якая была ў зале, і тое журы, якое таксама глядзела з дабрынёй, са спагадай, і адразу нейкім чынам усё перамянілася. І калі я ўсё расказала, адзін момант быў, калі я пайшла ўперад прэзентацыі, і вось гэта хвілінка, нават паўхвілінкі, і я чую зноў рэпліку з зала. Яна забылася, я нічога не забылася. Я проста чакаю вось змены мелодыі. І калі змянілася мелодыя, я апошнія гэтыя словы расказала і вспомніла словы зноў-такі тых, хто нас рыхтаваў на Магілёўскай вобласці, метадыстаў. Калі будзеце ісці, глядзім не у сцэну, а глядзім на зал. Як вам апладыруюць? І вось гэта я гляджу, і ўвесь зал настолькі добра ўспрыняў маё выступленне, што з цягам часу вось гэта боязь сцэны, боязь мікрафона, яна знікла. Ваша група падтрымкі быццам хвалявалась за вас больш, чым вы самі. Да, атрымліваецца так. І не толькі група. Я проста бачыла незнаёмыя твары і бачыла вось гэту спагаду, вось гэту падтрымку людзей, якія зусім незнаёмыя, якія падыходзілі пасля выступлення і казалі: ну, Інна Мікалаіўна, вашы бліны, мы такія галодныя сядзелі. І тут яны на сцэне, ну, настолькі ўразілі. А якія якасці, на ваш погляд, з'яўляюцца самымі важнымі для паспяховага ўдзелу ў конкурсе? Ну, па-першае, заўсёды, як я кажу, гэта павінна быць жаданне. Калі няма жадання ў настаўніка, то, ну, калі прымушаць, гэта ўжо не той будзе эфект удзелу ў конкурсе. І, па-другое, гэта падрыхтоўка. Падрыхтоўка уважлівая, адказная. Калі зараз ёсць крытэрыі, то якраз такі па кожным з іх трэба прайсціся, паглядзець. Вось пасля ўжо конкурса урок, які мы рыхтавалі дома, гатовы урок. Я яго зрабіла, здаецца, ідэальным, але не ведаючы таго, што там павінна быць групавая работа, я страціла нейкую колькасць балаў. У начным уроку я ўжо гэта, ну, скажем, рэабілітавалася. У адным з інтэрв'ю пасля конкурсу вы казалі, што выкарыстоўваеце інтэрактыўныя гульні для знаёмства з каштоўнасцямі беларускага народа. Раскажыце, чаму вы выбралі менавіта такі падыход, пра яго рэалізацыю і як ён адклікаецца дзецям? Ну, па-першае, заўсёды кажу, што беларускую мову дзеці не хочуць вучыць, не хочуць размаўляць, да не толькі дзеці, дарослыя ў тым ліку. Мы не чуем наша маўленне на вуліцах. Адзінае, што гэта аб'яўленне у транспарце, ну і мала дзе яшчэ. Таму, каб захапіць дзяцей, ім, канешне, павінна быць цікава. А цікава, калі мы гуляем, вось у тым выпадку цікава. Таму, выкарыстоўваючы прэзентацыі PowerPoint, я нейкім чынам паспрабавала аднойчы зрабіць самую першую гульню. Гэта была гульня па беларускай літаратуры «Марскі бой» на хвалях літаратуры. І пяцікласнікам гэта спадабалася, тыя караблікі, тыя балы і ўсё астатняе. Потым аднойчы ў 8 класе мы зрабілі не камп'ютарную гульню, а менавіта на дошцы, якая называлася «Застаўныя сказы павуціна». Трэба было зняць павучка, паглядзець у яго нейкае заданне і вырашыць яго. І такім ліку павуціна паціху вызвалялася. Пазней гэту гульню я ўжо зрабіла інтэрактыўную праз камп'ютар, і мы выкарыстоўваем яе ў 8 класе. Дзеці з захапленнем гуляюць. А вось тыя гульні, якія пачалі, ну, скажем, серыі дакладна у выглядзе сваёй гульні, гэта дзяржаўныя сімвалы маёй радзімы для старэйшых класаў, у гэтым годзе для меншых, 5, 6, 7 класы можна выкарыстоўваць. Гэта вось нядаўна гульня была, якая праводзілася ў Валкавыску на праекце, звязаным з Белай Руссю. Гульня, прысвечаная памяці Вялікай Айчыннай вайны, якая называецца «Помню Ганаруся». Гэта гульня, прысвечаная нашым беларускім жанчынам. Наша жанчыны — гонар краіны. Таксама шмат гульняў менавіта па прадметах. Напрыклад, Ян Кабрыль «Момента моры». Зноў-такі дзеці прачыталі твор, але выкарыстоўваючы на ўроку любыя крыніцы інфармацыі, яны яшчэ дакладна знаёмяцца з тэкстам. І ім гэта цікава, як я бачу.
А што з вашага конкурснага вопыту вы цяпер рэгулярна выкарыстоўваеце на сваіх уроках і што паспрабавалі толькі адзін раз і вам не падабалася? Я думаю, тое, што адзін раз такога не было. А вось тое, што шмат разоў розныя прыёмы, яны нейкім чынам інтэрпрэтуюцца, змяняюцца ў залежнасці ад аўдыторыі, у залежнасці ад нават майго настрою, прывода нейкіх святаў. Сама задумка застаецца той самай, а напаўненне зусім іншае. І атрымліваецца новы урок, новае мерапрыемства, якое, як я бачу, цікавае што дзецям, што дарослых на майстар-класах. Напрыклад, якія? Ну, напрыклад, заўсёды я пачынаю любое мерапрыемства ў незнаёмым класе або незнаёмай аўдыторыі з таго, што яны спяваюць нашы беларускія песні. І я бачу, ага, вось тое дзіця з задавальненнем спявае, яно мне дапаможа. Ці вось гэты дарослы чалавек так уключыўся ў дзейнасць, ён добра размаўляе па-беларуску, добра ідзе на кантакты, гэтак далей. Той жа час наадварот, глядзіш, што ён адклаў гэты лісцік, яму гэта не цікава, і разумееш, што вось гэты чалавек не зусім будзе камунікабельным дадзеным мерапрыемстве. Ну, конечно, стараешся кожнага далучыць да дзейнасці, далучыць да размовы, гэтак далей, да зносін. Але зноў-такі, дзякуючы вось песням, я бачу адразу аўдыторыю, бачу настрой. І яны, асабліва калі гэта дзеці, калі гэты урок, яны забываюць, што ззаду на адкрытым уроку сядзіць вялікая колькасць настаўнікаў, і яны адразу ўключаюцца ў працу. Любы конкурс гэта заўсёды стрэс. І што асабіста вам дапамагала захоўваць спакой і канцэнтрацыю? Я думаю, для мяне гэта не быў стрэс. Для мяне гэта была нейкая цікавасць, нейкая новая прыступка. Я хацела праверыць, а ці змагу я іншую аўдыторыю, а як вялікая колькасць вучняў на уроку. У тых школах, дзе я працавала, дзяцей было да 10, і разбіць іх на вялікія групы гэта не было магчымасці. У той жа час на адкрытым уроку на рэспубліцы у мяне было 3 групы, і па 6 ці 7 чалавек. Таму вось гэта зацікавіць кожнага, даць заданні так, каб яны вырашалі групу. Вось гэта было цікава. Таму нейкі стрэс не. Было хваляванне, было, а раптам мяне не трымаецца, а раптам штосьці пойдзе не так, але заўсёды брала сябе ў рукі, разумела, што трэба ісці, і выхаду далей няма. Ну і, конечно, гэта вялікая падтрымка моя сям'я, якія няхай на адлегласці, яны заўсёды вырашалі. Мой муж, які заўсёды кожны вечар глядзеў, што мне атрымалася, калі гэта быў адкрыты урок, ці гэта было нейкае мерапрыемства, ён праслухваў усё маё выступленне і казаў, чагосьці не хапае. Ну вось чагосьці не хапае. І я думала, што яшчэ дапоўніць. Гэта вялікі ім дзякую. Вось вы ўжо пра гэта казалі, і мне цікава было у вас запытацца, звярталі вы ўвагу, як часта сучасныя вучні, моладзь ці іх бацькі размаўляюць у паўсядзённым жыцці на беларускай мове? Амаль не размаўляюць. Вось зараз я, калі змяніла установу адукацыі, і цудоўныя такія для мяне новы фармат працы з бацькамі, бацькоўская субота, калі бацькі могуць прыйсці да любога настаўніка і уласна пагаварыць, якія праблемы ў дзіцяці, наадварот, ці, карацей кажучы, задаць любое пытанне канкрэтнаму настаўніку. І калі прыйшла адна з маці і сказала, што я яе здзівіла тым, што я размаўляю па-беларуску, яна пераключылася на беларускую мову, і вось мы некалькі хвілін з ёй размаўлялі па-беларуску. Ну вось у дадзеным выпадку, як дзеці сказалі, няма таго асяроддзя, не толькі дзеці, мы бачым, што няма асяроддзя. То асяроддзе толькі на уроках мовы і літаратуры, якіх, на жаль, вельмі мала, асабліва ў старэйшых класах. Вы удзельнічалі ў круглым стале на мінскім кніжным кірмашы. Якая тэма абмяркоўвалася і што для вас было самым важным у гэтай размове? Абмяркоўвалася праблема не падручнікаў, а тых дапаможнікаў, якія прыходзяць у кожную школу. Было адзначана, што выходзяць кнігі для дадатковага чытання. У той жа час я адзначыла, што яны падзелены па з проза, паэзія і драматургія. Сёння мы вывучаем верш,
дзіця патрэбна ўзяць кніжку з прозай, потым пачынаем іншы твор яшчэ. І атрымліваецца, што крытыка гэта, а вот наш падручнік, вучэбны дапаможнік, гэта адна кніжка, потым яшчэ адна і яшчэ адна. Была прапанова як ад настаўнікаў рускай мовы літаратуры, так і з нашага боку, каб зрабіць хрэстаматыі, і асабліва для 9 класа, каб яны былі ў двух частках, там былі там і не толькі праграмныя творы, але і творы для дадатковага чытання, каб дзіця ўзяў кніжку і мог працаваць. Бо бывае так, што яны з інтэрнэта спампуюць нейкі верш, і там словы такія, што сам не зразумееш, што ці той цвёрды знак яшчэ сустракаецца ў словах. Таму вось пра гэта. У гэтым годзе у нас ужо былі электронныя хрэстаматыі 9, 10, 11 клас, але зноў-такі на электронным варыянце незручна працаваць. Калі знайсці нейкія радкі зачытаць, тады яны гартаюць то ўперад, то назад. Вось з гэтага боку незручна. Хацелася, каб ўсё ж такі з'явіліся папяровыя варыянты. Пра гэта мы казалі на нашым летнім інтэнсіве Ждановіча, калі сустрэча была з намеснікам міністра з нашымі журавамі. І акрамя таго, вы ўдзельнічалі ў вопытнай праверцы вучэбных дапаможнікаў па беларускай мове для 5-6 класа. Што б вы параілі змяніць або палепшыць у сучасных падручніках? Мне яшчэ давялося працаваць па тых падручніках, якія былі да вось гэтага перыяду, якія не ўтрымлівалі такіх прыгожых рознакаляровых малюнкаў. Былі нават тэксты, якія дзецям былі цяжкія для ўспрымання. А зараз, дзякуй аўтарскаму калектыву, мне вельмі падабаюцца тыя падручнікі, якія ёсць. Цудоўная праца у тым, што аўтары або тыя, хто выдаюць гэтыя вучэбныя дапаможнікі, падключаюць настаўнікаў розных школ. І калі ёсць нейкія недакладнасці, то мы практыкі даносім гэта да тых, хто выдае вучэбныя дапаможнікі, адбываецца сустрэча з аўтарамі падручнікаў, і вось у выніку такой сумеснай работы, якія нюансы сустракаюцца ў падручніку, яны ўсе вырашальныя. За гэта вялікі дзякуй. Калі пайшло абмеркаванне падручнікаў, напрыклад, матэматыкі, яшчэ там іншых, то нашы па беларускай мове, напрыклад, яны ідуць з 5 і далей класы, і пераемнасць, і розныя тэксты. Тэкст на кожным уроку можна браць, і адразу ёсць выхаваўчае значэнне, не трэба шукаць, што на дадзеным уроку ставіць выхаваўчай мэтай. Таму мне падручнікі нашы падабаюцца. Это вельмі добра. Вы з'яўляецеся членам беларускага педагагічнага таварыства. Якую ролю, на ваш погляд, адыгрываюць такія грамадскія аб'яднанні ў развіцці адукацыі? Заўсёды ці педагагічнае таварыства, ці іншае таварыства павінны быць нейкія лідары. Дарэчы, не зусім я сябе лічу лідарам, я проста выконваю сваю работу. Магчыма, вось гэта выкананне на такім заўсёды дасканалым, адказным, на нейкім высокім узроўні, магчыма, яно і прывяло і да таго, што я здала экзамен на настаўніка-метадыста, да таго, што я пайшла ў конкурс настаўнік года, і да таго, што я зараз з задавальненнем выязджаю на розныя мерапрыемствы, якія арганізуюцца флагманам нашым абласным клубам або клубам «Хрустальны журавель». Таму, калі ёсць нейкія задумкі у тых, хто, скажем, уваходзіць у гэта педагагічнае грамадства, то якраз такі і за такімі людзьмі, якія ўваходзяць вось у гэтыя клубы, ідуць і іншыя педагогі. Мы дзелімся вопытам, мы абменьваемся вопытам паміж сабою. Вось апошні летні інтэнсіў, які быў у Ждановічах 5 дзён такой працы напружанай з 9 раніцы да 7 вечара, кожны паказваў свой вопыт работы, і гэта было столькі інфармацыі, столькі чагосьці новага, што сам разумееш, я хачу яшчэ вось гэта паспрабаваць, я хачу вось гэта паспрабаваць. І зноў-такі гэта вось тыя удзельнікі таго ж самага педагагічнага грамадства, якія нясуць новыя плыні або нейкія новыя гарызонты ў нашу педагагічную
дзейнасць, скажем так, для кожнага настаўніка. А якія планы на бліжэйшую будучыню у вас у прафесійным жыцці, у прафесійным плане і над чым, мабыць, вы зараз працуеце? У дадзеным выпадку змена і рэгіёна з Магілёўскай вобласці ў Мінскую вобласць, змена установы адукацыі, працавала ў гімназіі, цяпер працую у, скажем так, сельскай школе, але гэта сельская школа значна адрозніваецца ад таго, дзе я працавала раней, дзе больш за 1000 вучняў, дзе ёсць паралелі. Для мяне гэта было упершыню такі вопыт. Да гэтага часу не было такой магчымасці, дзе я працавала ў паралелі, гэта былі класы адзін за другім. І вось у дадзеным выпадку для мяне вось гэта нейкі новы крок, дзе я сапраўды сама вучылася, скажем так. А планы ў дадзеным выпадку, магу сказаць, канкрэтна нейкіх планаў няма. Але вось як толькі пачынаецца новы навучальны год, так яны з'яўляюцца, хочацца вось гэта паспрабаваць, вось гэта паспрабаваць, вось гэтаму навучыцца. І нейкім чынам пачынаю асвойваць штучны інтэлект, які не хоча размаўляць па-беларуску, бо падманвае дзяцей, ператасоўваючы і герояў, і пісьменнікаў, калі яны імкнуцца напісаць нейкія сачыненні, а не пішуць пры дапамозе штучнага інтэлекту. І вось я імкнуся нейкім чынам задзейнічаць вось магчымасці таго, наколькі магчыма гэта па-беларуску, і паспрабаваць рэалізаваць для таго, каб нам, настаўнікам беларускай мовы, таксама выкарыстоўваць магчымасці нейрасетак, але для таго, каб палегчыць працу. А вось наконт таго, што дзеці пішуць сачыненні з дапамогай штучнага інтэлекту, гэта такая балючая праблема для кожнага настаўніка. Сачыненняў шмат, а яны проста перапісваюць тое, што ім выдала нейрасетка. Вось гэтым сачыненняў шмат з аднаго боку. 10-11 клас, выхад на тэсты. Навошта ім столькі пісьмовых работ у выглядзе сачыненняў пераказаў, калі нам патрэбна рыхтаваць тэставую работу. І нам, безумоўна, цікава даведацца, як вы аднаўляецеся пасля працоўнага дня. І ці маеце нейкія хобі? Хобі маю, канешне. Я цудоўна вяжу і на спіцах, і кружком. Люблю вышываць. У прынцыпе, увесь свой час, да гэтага часу я жыла ў вёсцы, у мяне ёсць агарод, і да гэтага часу ён ёсць. Таму вось тая прастора, тыя адчуванні, якія дае вось гэта прырода, скажем так, і тыя адчуванні або спакой, які дае мне ці вязанне, ці вышыванне пасля рабочага дня, якраз такі адно з іх, у залежнасці ад таго, дзе я на гэты момант знаходжуся, як такая, скажем, прастора, куды можна уліцца, адключыцца і гэтак далей. Цудоўна. Што вы параіце настаўніку, які сёння з'яўляецца канкурсантам або толькі плануе прыняць удзел у конкурсе настаўнік года? Зноў-такі, як я казала, што гэта павінен быць той настаўнік, у якога ёсць жаданне удзельнічаць у дадзеным конкурсе. А што прапанаваць? Тыя, хто зараз ужо выйшлі ў фінал, мы з імі, дарэчы, сустракаліся вось 2 дні назад на сустрэчы клуба «Крыштальны журавель». Гэта бачыш тыя вочы, якія імкнуцца стаць лепшымі. Імкнуцца, я так хацела б, папоўнілі і нашы рады нашага клуба «Крыштальны журавель». І што ім параіць? У іх ёсць канкрэтныя крытэрыі. Наконт гэтых крытэрыяў, выкарыстоўваючы гэтыя крытэрыі, і ацэньваецца работа іх на кожным этапе. Таму уважліва, адказна праглядзець, што яны выкарыстоўваюць ці на уроках, ці на майстар-класах. Зноў-такі, для некаторых майстар-клас гэта магчымасць прадставіць свой вопыт, але не забываць пра тое, што не трэба загуляцца на гэтым мерапрыемстве. Трэба нейкім чынам ўсё я кажу, па прыступачках або па паліцах раскласці гэта, каб все было зразумела і тым, хто не з'яўляецца прадметнікам дадзенай вобласці. Дзякуй, вялікі дзякуй, Інна Мікалаївна, за ваш бесцэнны досвед. І вельмі прыемна было сёння з вами пагутарыць, асабліва на беларускай мове. Дзякуй. І
Спасибо всем, кто сегодня присутствовал с нами на встрече. Напоминаем, что знакомиться с анонсами следующих наших встреч вы сможете на сайте республиканского проекта «Онлайн-школа для педагога», а также посмотреть все предыдущие и будущие встречи на образовательном портале «Учимся вместе Бел». Всем спасибо, всего доброго.